Вясна на Гомельшчыне адкладаецца. У Ветцы адмянілі традыцыйнае народнае свята гуканне вясны. Яно планавалася на 22 сакавіка. Веткаўскі музей спачатку анансаваў мерапрыемства, а ўжо на наступны дзень паведаміў пра адмену. Афіцыйная прычына – рэкамендацыя не праводзіць масавыя мерапрыемствы ў памяць сумнай гадавіны хатынскай трагедыі. Гуканне вясны – адно з найбольш вядомых беларускіх народных святаў. Сімвалізуе развітанне зімой і прыход новага жыцця. У канцы 80-х-90-х менавіта гэтае свята разам з купальнымі шодрамі стала сімвалам нацыянальнага адраджэння, а папулярызавала яго гомельская суполка талака, якая аднаўляла старажытныя абрады і вяртала іх у сучаснае грамадскае жыццё. У 2021 годзе талаку ліквідавалі, а кіраўнікоў і актывістаў пачалі саджаць. Веткаўскі музей апошні, хто падтрымліваў народныя традыцыі ў публічнай прасторы. Таму менавіта ён пасля знікнення талакі яшчэ некалькі год падтрымліваў традыцыйнае калядаванне на гомельскім рынку, якое талакоўцы ладзілі з 90-х. Але ў 2025-м знікла і яно. Цяпер гуканне вясны. Гэта ўжо тэндэнцыя. Народныя святы выціскаюцца з публічнай прасторы, а на іх месца прыходзяць дзяржаўныя памятныя даты і ваенная сімволіка.